Привітання. Мне треба трошки полежать і відпочити. Ой, фу, ось так лепше. Може, легче стане. Ой, привітання усім. Ой, а ви топу нашого не бачили? Обіцяв своєчасово бути. Де? Ой. Був тут? У покої? Ой. Ой. Топа, а ти чого тут розлегся? Ой, я не розлегся. Я відпочиваю. А ось ти чого розкричалася? Чому це я розкричалася? Я просто прийшла і вітаюся. А ти тут посеред покойчика спиш. Ой, що з тобою, Топочка? Ти не захворів? Не захворів. Поздоровел. Здоровые так себя не поводять. Не спять без пори посеред покоя. Ой, Яночка, ну я був здоровий. Але вирішив, я ще поздоровіть. Ой, як це? Як? Для того, щоб бути здоровим, треба вітаміни їсти. А, це усі ведають. Ось я і з'їв вітамінчик. Молодчина. Ой, а потім подумав, що мало вітамінів, і я ще трошки з'їв. А потім я ще. Це ж усе здоров'я. О, Топочка, а де ти стільки вітамінів узяв? Ну як де? Вітаміни ж у смачних ягодах знаходяться. У моїй любимій малині. І ти ласувався малиною і отримував вітаміни? Так, тільки я вельми шмат з'їв малини, вялізне ведро. Ой. І так навітамінився, що зараз, повернутися не можу. Ну нічого, зато я увесь у вітамінах. Вітаміни здоров'я додають, а ти ляжеш бицем хворий. Нічого. Може, завтра і полегчає. Завтра? Завтра. Топа, до тебе сьогодні до доктора треба вести. Добрий вечір, дівчинки і хлопчики. Топа, Яна, привітання. Привітання, Данік. Не салют. Топа, а ти чого не вийшов у футбол гулять? Нам якраз гульця у команді не хапало. А ён не мог. Ён навітамінювався. Що, пробачте, робив? Вітаміни їв. Вітаміни увесь день? Ага. Я хотів шмат корисного і вітамінного одразу з'їсти. Тому і так довго і їв. Ого. Ага, і тепер ён, ось, переповнений вітамінами, повернутися не може. Нічого страшного. Ой, ну це ж вітаміни. Чим більше, тим лепш. Правда, Даня? А вось і не. Ва усім треба ведать меру. Як ва усім? І у вітамінах. Вядома, з'їв шмат, рухатися не можеш, повернуться так само. І атрымалася, што карысныя вітаміны нарабілі шкоды. Яны мне не сілы дадалі, а стамілі мяне. Не стамілі, а разгультаілі цябе, Топачка. Вось я лёг і быццам у сапраўдную спячку праваліўся. Так і з любой справай. Мне дарослыя заўсёды гавораць: ну не рабі ты, Данік, усё ў апошні дзень. Расплануй так, каб рабіць усё паступова. І што, у цябе атрымліваецца? Ну, не заўсёды. Ну, вось, напрыклад, мне трэба прачытаць вельмі вялікі твор. Я замест таго, каб яго кожны дзень патрошкі чытаць, раблю ўсё ў апошні дзень. Не паспяваеш і нервуешся. Менавіта так. А потым ад таго, што ў маёй галаве шмат інфармацыі, яна ўся пераблытваецца ці ўвогуле вылятае. Ой, і ў мяне так бывае. І тады я зусім нічога запомніць не магу. А калі паступова чытаць, тады для ўсяго ў галаве месца знойдзецца і ўсё запомніцца. І так з любой справай, калі ўсё распланаваць і рабіць у спакойным тэмпе, нічога не будзе пераблытвацца і нічога не спатрэбіцца пераробліваць. Але ж з вітамінамі па-іншаму. Усе гавораць, каб мы больш карыснага елі. Правільна. Вось калі ты трошкі аднаго, трошкі другога, трошкі іншага, вось гэта і будзе карысць. І яшчэ трэба ведаць меру ў словах. Бываюць людзі, якія балбочуць без перапынку. Так што слухачы пачынаюць стамляцца. І зноў жа, карысці ад такой бяседы няма. Няма. І адны незадаволеныя, і другія.
А ведаеце, ёсць нават гісторыя, звязаная з французскім каралём, які звярнуўся да свайго мудраца. І навошта? Ну, каб той напісаў яму ліст, які складаўся бы з самых лепшых слоў. І што напісаў той мудрэц? Ага. Аказваецца, гэты ліст складаўся з усяго аднаго слова. Ой, і што гэта было за слово? Гэта слова было «мера». Мудрэц напісаў яго і адправіў свайму каралю. І на пытанне караля, што гэта значыць, ён растлумачыў, што без меры ў справах ты бяссільны. Ну, які разумны быў гэты мудрэц. О, так. А мне здаецца, ён быў вельмі назіральны. Са свайго жыццёвага вопыту зрабіў такую выснову. Вось я разумею, што трэба было мне не есці адному ўсю вітамінную маліну, а падзяліцца з вамі. Тады ўсім была б карысць. А мне мера вітамінаў. Топа, табе палягчэла? Трошачкі. Мультфільм будзеш з намі глядзець? Абавязкова уключайце. Глядзім. А зараз, сябры мае, час мыць тварыкі ды чысціць зубкі. І глядзець салодкія І вітамінныя сны. Добрай усім ночы. Долгий день, теплый день, отплывая за облаки. Синий тень, сонный тень, отползая куда далекий. Сбегли зайки все в лесу, смолкли птушек голосы. И буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. По крысе на росе потухают зорки с плюшки. Гули все, каски все, похованные под подушки. Спят и мышки, и стрижи, спят машины в гаражи. Ты так само каля мамы, тихо-тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, вочаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай. Баю-бай, баю-бай.